Дорожно-транспортное здарение, якое отбылося сьогодні на чыгуначным пераездзе на супрацькрыжаванні вуліц Савецкай і Чынгарскай дывізіі, прымусіла шмат вадзіцеляў трапіць у пробку. Цягнік, які пратараніў большагрузны аўтамабіль, перакрыў дарогу на 20 хвілін, пакуль не былі высветлены ўсе абставіны здарэння. Кузаў газіка, які трымаў удар, склаўся як бумажная скрынка, і гэта нягледзячы на тое, што хуткасць саставу не перавышала 30 км за гадзіну. Машына ехала, замедліла скорасць. Мы думали, мы стали сигналить, а она не остановилась, проехала, ударили, все. Но свисток я не знаю, как он не слышал, мы сигналили. Грузавік, які приналежить предприемству «Аблгандельсаюз», рухався по накірунку до вулицы Советской, чамусьці проехал на забороняльный сигнал светлофора. Машинист затормозил, однак тягник, зрозумело, одразу не спынился. У выніку вся продукция, якая повинна была опынуться на прилавках, оказалась на снягу. Дрожжи, детское питание, особенское... Птица, разделка, много товара всякого. А на большую сумму? Так? Очень. По словах водителя службовой машины, ён и сам докладно не разумея, як такое отбылося. Говорить, просто не заважил червоный сигнал светлофора, бо дуже светило солнце. Причиной совершения данного дорожно-транспортного происшествия послужило несоблюдение водителем облторгсоюза правил проезда железнодорожного переезда. Як вызначылі дзяржаўтаінспектары, стаж вадзіцеля не перавышаў 5 гадоў, а за руль грузавіка мужчына сеў толькі ў мінулым годзе. Між тым, спецыяльная камісія праверыць справу на светлафору і моц яго гукавога сігналу. Зараз супрацоўнікі прадпрыемства «Аблгандельсаюз» збіраюць увесь раскіданы тавар і падлічваюць страты. Ужо вядома, што яны сур'ёзныя. Добра, што гэтай аварыі ніхто не пацярпеў. Вадзіцелі жывыя, таксама не пацярпелі і пасажыры дзелецягніку «Гомель-Жлобін». Александр Гамоля, Сергей Калацей, телерадиокомпания «Гомель».